Універсітэцкая клініка Страсбурга заснавана ў 13 стагоддзі. Сёння гэта адна са старэйшых і аўтарытэтнейшых медустаноў Францыі. Штат супрацоўнікаў 12,5 тысяч чалавек. Адначасова тут могуць размясціць больш за 2000 пацыентаў, а гадавы бюджэт звыш мільярда еўра. Супрацоўніцтва паміж клінікай і Брэсцкай абласной бальніцай пачалося 2 гады таму пры садзейнічанні ганаровага консула Францыі ў Брэсце Леаніда Стаецкага. Подписывать договор о партнерстве у Брест прибыли директор университетской клиники Крыстоф Гатье и кіраўнік одного з яе отделения, профессор Жильбер Масар, президент Европейской ассоциации таракальных хирургов. Сёння кіраўнікі медустаноў Брэста і Страсбурга сустракаюцца не толькі як партнеры, але і сябры. У прадгісторыі паспяховая стажыроўка ў французской клинице 7 брэсцкіх дактароў и 3 медсестер. Мы заинтересованы, конечно, чтобы эти отношения развивались, потому что ваша клиника с мировыми именем, я скажу так, это действительно клиника, где наши врачи могут многое перенять у вас, научиться многому. Подписание договора юридично замацоўвае партнерство двух установ и открывае новые горизонты у супрацоўніцтве, упэўнены бакі. Мы установили адносіны, якія дазволяць нашим медикам обмениваться стажировками. Мы сможем прымаць у Страсбургу урачоў и медсестер з Брэста, каб яны открывали для себя новые технологии, вывучали их и потом развивали на месте. Хочется все посмотреть и все увидеть. Почему? Потому что такая клиника просто громадная, с таким уровнем сотрудников. Там все интересно и всего хочется увидеть. Но на ближайшую перспективу мы планируем, если все получится, развитие микрохирургии глаза, стажировка врачей и нейрохирургической службы. Але не толькі брашчане маюць намер вучыцца. Вялікі ўзрост і аўтарытэт клінікі таксама не перашкода для пошуку новых ведаў, лічаць французскія калегі. Дапаможа гэты абмен і врачам Страсбурга. Зможам адпраўляць іх у бальніцу Брэста. Яны змогуць адкрываць для сябе практыкі, якія тут выкарыстоўваюцца. У арганізацыі ёсць розніца, гістарычна склаліся розныя падыходы. Гэта і ёсць самае цікавае – вывучаць і тыя, і іншыя. Брэсцкая бальніца мае вельмі высокі ўзровень. Спадар Масар гэта таксама адзначыў пасля сваёй камандзіроўкі сюды. Прафесійнае супрацоўніцтва ўзаемна ўзбагачае, упэўнены і кіраўнік Брэсцкай абласной бальніцы Александр Карпіцкі. Акрамя французскай, тут супрацоўнічаюць яшчэ з 5 замежнымі установамі – ва Ўкраіне, Літве і Польшчы. Везде мы бываем, и все у нас бывают. Что касается Литвы, мы уже простажировали там около 30 человек. Это каждый год практически кто-то туда едет. Наши сотрудники выезжали с мастер-классами и в Ровно, и в Луцк, и проводили операции. Есть моменты некоторые, которые уже и французы готовы, например, посмотреть, как мы работаем. Их, например, заинтересовали эндоскопические операции на пищеводе. Те, которые мы делаем, они не делают. Договор об супрацоўніцтве прадугледжвае не толькі абмен стажыроўкамі, але і сумесныя навукова-практычныя канферэнцыі, навучанне малодшага медыцынскага персаналу. Аліса Грыгарчук, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».